Старшыня гомельскага аблвыканкама сёння наведаў буйнейшае ў рэгіёне прыватнае прадпрыемства «Дэлком-40». Геннадзь Салавей азнаёміўся з вытворчасцю, а таксама пагутарыў з кіраўніцтвам кампаніі. «Дэлком-40» – чацвёртае і самае маладое прадпрыемства польскай групы кампаніі «Ком-40». Гомельскі завод працуе толькі 2 гады. Тут вырабляюць мэблю і камплектуючы для сусветна вядомага гіганта. Зараз тут працуюць больш за 1200 чалавек. Падчас сустрэчы з Геннадзем Салаўём заснавальнік кампаніі Богдан Качмарак азначае, што сярод прэтэндэнтаў на размяшэнне новай вытворчасці былі таксама Украіна і Малдова. Выгаднае геаграфічнае размяшэнне, доступ да рынку ЕАЭС, а таксама наяўнасць сыравіны і кваліфікаванага персаналу сыгралі на карысць Беларусі. Падчас сустрэчы ішла размова аб перспектывах развіцця прадпрыемства. Польскі інвестар гатовы ўкладваць грошы і пашыраць вытворчасць. Геннадзь Салавей адзначыў, што такія намеры вітае і мясцовыя ўлады гатовыя аказаць неабходную падтрымку. Дарэчы, канкрэтныя планы па развіцці «Дэлком-40» на бліжэйшыя гады ўжо ёсць. Першы прадугледжвае будаўніцтва ўласнага лесапільнага комплексу, другі – альтэрнатыўных крыніц энергіі. Есть обязательства к 2030 году сделать всех поставщиков ИКЕ энергетически независимым, то есть ту электроэнергию, которую они потребляют, они бы сами вырабатывали, но вырабатывали не просто, а из возобновляемых источников энергии. Просматриваем проект и анализируем возможность использования крыши, кровли наших производственных помещений, административных помещений под размещение там солнечных батарей, что нам позволит обеспечить себя электроэнергией, зеленой электроэнергией и не только, скажем так, обезопасить наше производство с энергетической точки зрения, но и идти в одном русле с развитием всей планеты.